Послание Папы Франтишка городу и свету. Божие народжение 2016 года. Дорогие братья и сестры, с Божьим народжением! Сёння касцёл перажывае захапленне Панны Марыі, святога Юзафа і бэтлеемскіх пастухоў, сузіраючы дзіця, якое нарадзілася і ляжыць у яслях. Езуса, Збаўцу. У гэты поўны святла дзень зноў гучыць прароцкае абвяшчэнне. Дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плечах яго, і дадуць яму імя. Цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Айцец, князь спакою. Моц гэтага дзіцяці, Сына Божага і Марыі, гэта не моц гэтага свету, якая грунтуецца на сіле і багацці. Гэта моц любові. Гэта моц, якая стварыла неба і зямлю, якая дае жыццё кожнаму стварэнню, мінералам, раслінам, жывёлам. Гэта моц, якая прыцягвае мужчыну і жанчыну і робіць з іх адно цела, адну істоту. Гэта моц, якая адраджае жыццё, прабачае правіны, прымірае ворагаў, перамяняе зло ў дабро. Гэта моц Бога. Гэта моц любові прывяла Езуса Хрыста да таго, што Ён адмовіўся ад сваёй хвалы і стаў чалавекам, і прывядзе да аддання свайго жыцця на крыжы і ў васкрасення з памерлых. Гэта моц служэння,
якая устанаўлівае ў свеце валадарства Божае, валадарства справядлівасці і міру. Таму нараджэнне Езуса суправаджаецца спевам анёлаў, якія абвяшчаюць: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакоі людзям добрай волі». Сёння гэта абвяшчэнне праносіцца па ўсёй зямлі і жадае дасягнуць усіх народаў, асабліва параненых вайной і жорсткімі канфліктамі, якія наймацней адчуваюць жаданне міру. Мір людзям, жанчынам і мужчынам з пакутаванай Сірыі, дзе вельмі шмат крыві было праліта, асабліва ў горадзе Алепа, які на працягу апошніх тыдняў стаў тэатрам адной з самых лютых бітваў, як ніколі тэрмінова патрэбна, паважаючы гуманітарныя права, забеспячэнне дапамогі і падтрымкі знясіленаму грамадскаму насельніцтву, якое ўсё яшчэ знаходзіцца ў адчайным становішчы і вялікіх пакутах і патрэбе. Гэта час для таго, каб зброя канчаткова змоўкла, а міжнародная супольнасць актыўна прыкладала намаганні на карысць дасягнення мірнага рашэння і аднаўлення грамадзянскага суіснавання ў краіне. Мір жанчынам і мужчынам у мілаванай святой зямлі, выбранай і любімай Богам. Ізраільцяне і палестынцы няхай маюць адвагу і рашучасць пісаць новую старонку гісторыі, на якой нянавісць і помста саступяць месца жаданню разам будаваць будучыню ўзаемнага разумення і гармоніі. Няхай змогуць адшукаць адзінства і згоду Ірак, Лівія, Йемен, дзе насельніцтва пакутуе ад войнаў і бесчалавечных тэрарыстычных актаў. Мір людзям у розных рэгіёнах Афрыкі, асабліва ў Нігерыі, дзе фундаменталістычны тэрарызм выкарыстоўвае нават дзяцей, каб несці жах і смерць. Мір Паўднёваму Судану і Дэмакратычнай Рэспубліцы Конга, каб зажывіліся падзелы і ўсе людзі добрай волі прыкладалі намаганні, каб устаць на шлях развіцця і дзялення, аддаючы перавагу культуры дыялогу, а не логіцы сутыкнення. Мір людзям, якія дагэтуль працягваюць пакутаваць ад наступстваў канфлікту ва ўсходняй Украіне, дзе тэрмінова патрэбна супольная воля у нясенні палёгкі насельніцтву і спаўненні ўзятых абавязацельстваў. Папросім аб згодзе для дарагога калумбійскага народу, які жадае ўстаць на новы і адважны шлях дыялогу і прымірэння. Няхай гэта адвага натхняе таксама ўмілаваную Венесуэлу у здзяйсненні неабходных крокаў для спынення цяперашняй напружанасці і супольнага будавання будучыні надзеі для ўсяго народу. Мір для ўсіх, хто ў розных частках свету пакутуе па прычыне пастаяннай небяспекі і безупыннай несправядлівасці. Няхай
М'янма консолідує висілки для сприяння мирному суіснованню и с допомогой международной супольности предоставить необходную оборону и гуманитарную допомогу тим, хто має у ёй виключную і терміновую потребу. Нехай Корейський паўвостраў пераўзыйдзе існуючую напружанасць у абноўленым духу супрацоўніцтва. Супакой тым, хто быў паранены ці страціў блізкага чалавека з-за жахлівых актаў тэрарызму, што пасеялі страх і смерць у сэрцах так шматлікіх краін і гарадоў. Мір не на словах, але фактычны і канкрэтны нашым пакінутым і адчужаным братам і сёстрам, якія пакутуюць ад голаду або сталі ахвярамі насілля. Мір бежанцам, мігрантам і уцекачам, тым, хто сёння з'яўляецца аб'ектам гандлю людзьмі. Мір народам, якія пакутуюць ад эканамічных амбіцый нямногіх і прагнасці башка грошаў, што вядзе да рабства. Мір пазначаным сацыяльнымі і эканамічнымі няшчасцямі і пакутуючым ад наступстваў землятрусаў і прыродных катаклізмаў. Мір дзецям. У гэты асаблівы дзень, калі Бог стаў дзіцяткам, асабліва пазбаўленым радасцяў дзяцінства па прычыне голаду, войнаў і эгоізму дарослых. Мір на зямлі усім людзям добрай волі, якія штодня працуюць з сціпласцю і цярплівасцю у сям'і і грамадстве, будуючы больш чалавечы і больш справядлівы свет, падтрыманыя упэўненасцю, што толькі ў міры ёсць магчымасць для больш квітнеючай будучыні для ўсіх. Дорогие браты и сестры, дитя народилася нам, сын дадзены нам, гэта князь спакою. Прымем яго. Angelus Domini nunciavit Mariae, et concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Udini efficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tuam quae sumus Domine mentibus nostris infunde, ut che angelo nunziante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luce Deis. Requiescant in pace. Amen. Il Santo Padre Francesco, a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono la sua benedizione a mezzo della radio, della televisione e delle nuove tecnologie di comunicazione, concede l'indulgenza plenaria nella forma stabilita dalla Chiesa. Preghiamo Dio Onnipotente perché conservi a lungo il Papa a guida della Chiesa e conceda pace e unità alla Chiesa in tutto il mondo. Santi Apostoli Petrus et Paulus, de quorum potestate et autoritate confidimus, ipse intercedam pro nobis ad Dominum. Amen. Precibus et meritis Beate Mariae Semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beate Ioannis Baptiste, et Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et Omnium Sanctorum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis omnibus peccatis vestis, perducat vos, Iesus Christus, ad vitam aeternam. Amen. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem omnium peccatorum vestrorum, spatium vere fructuose penitentiae, cor semper penitens, et emendationem vitae gratiam et consolationem Sancti Spiritus, et finali perseverantia in bonis operibus tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descendat super vos, et maneat semper. Amen. Amen. A voi, cari fratelli e sorelle, giunti da ogni parte del mondo in questa piazza e a quanti da diversi paesi siete collegati attraverso la radio, la televisione e gli altri mezzi di comunicazione, rivolgo il mio augurio. In questo giorno di gioia siamo tutti chiamati a contemplare il bambino Gesù che ridona la speranza ad ogni uomo sulla faccia della terra. Con la sua grazia diamo voce e diamo corpo a questa speranza, testimoniando la solidarietà e la pace. Buon Natale a tutti!